ваши молитвы. Сегодня мы читали с вами Евангелие паводле Луки, верши 41 по 56. Тут мы сустракаемся с вельми важными словами, які Иисус постоянно повторяє кожному человеку, який приходить до Его. Это слово просто: «Ти веришь ты мне? Ти веришь, что я смогу это сделать, ці ні?» Таких випадків було тільки у Євангеліях десятки описані, і ще більше випадків неописаних зосталося про те, як Ісус оцеляв людей, давав їм життя, повертав їм надію. Але єдине, чого Він просив у людей, це віри непохисної, віри, яка ні у чим не сумнівається. І колькі разів було, що Ісус підходить, наприклад, до сліпого чоловіка і каже: «Ти віруєш, що я можу зцілити тебе?» І чоловік казав: «Я знаю, я вірую, це значить, я знаю, що ти можеш це зробити». Я не думав, як часто думаємо ми: «Ну, давай поспробуємо, може у тебе тримається. Можливо, правда, ти зможеш зцілити, можливо, ні». Ось давайте подумаем, як мы у молитвы подходим до нашего Отца. Будем щирыми и признаемся, и зададим себе питание: ці наша вера, она такая, як у этих людей, які кажуть, что так, я верую, это значит, что я знаю, я упевнений, ти это можеш, у мене навіть немає ні тіні сумнівів. Ці это такая вера, яка просто: ну, давай, Господи, поспробуємо, поглядимо, що ти зможеш чи не зможеш. Можливо, у тих інших випадках ти змог нечто зробити, а ось у моїм житті навряд чи отримається, бо моє життя, моя ситуація, мої проблеми така складана. Бачите, яка ситуація описувалася сьогодні? Померла дочка начальника синагоги. І всі почали сміятися, і він каже: «Не плачьте, вона не померла, а спить». І насміхалися з його, бо ведали, що вона померла. Що ще горш можна придумати, чим смерть чоловіка? І чим можна бути більш упевненим, коли ти бачиш, що просто лежить тіло, у ньому вже нема дихання, ні життя. Про що тут ще можна думати, коли ти бачиш факт? Але Ісус мовчки підходить, бере за руку цю дівчинку і каже: «Дівчинка, устань!» І вернувся дух її. Факт оказався переодолений силою Божою, факт смерті. Але глядите, що до того попередничало этому цуду. Ісус питає этому чоловіку, до його підходять люди, до этого начальника синагоги, і кажуть: «Все, больше не турбуй наставника, твоя дочка померла, уже нема сенсу навіть і ніякі розмови вести. Покинь этого чоловіка». Що йому каже Ісус? «Не бойся, тільки вір, і вона буде врятована». Ось це страх, це те, що частіше за все перемагає у наших з вами молитвах. Страх, що навряд чи нечто отримається, але ти, Господи, поспробуй, я тобі даю дозвол. Хоча не упевнений, конечно, але давай поспробуй. Але Ісус потребує не такої віри, і не потребує дозволу в сенсі: ну, давай-ка поспробуй, може і правда не отримається. Він потребує тільки упевненості, що чого ти просиш, будь упевнений отримати це, мати це у руках. І саме головне, не бойся того факту, что ты будешь иметь то, что ты просишь, в руках. И глядите, что, разъясняючи гэты эпизод, каже у своим послании апостол Яков у 1 разделе. И он пише у 5 верше: «Коли некому з вас не стає мудрости», але тут замість мудрости можна подставить что за угодно. «Коли некому з вас не стає здоров'я, коли некому з вас не стає, не хапає смелости, коли некому з вас не хапає чого завгодно», протягує апостол: «Нехай просить у Бога». І тоді він нагадує нам, який наш Бог, який щодро
дае усім, які шчодра дае усім. Хочу, каб мы гэтыя словы запомнілі, што Бог шчодра дае усім, абсалютна ўсім. І не дакарае, значит, не папракае, не кажа, ну, хто ты такі, каб я табе даваў. І калі чалавек просіць так, памятаючы, у каго ён просіць, у таго, хто шчодра дае усім, і будзе дадзена яму. Але далей апостол раз'ясняе умову, пра якую гэта можа адбыцца. Але няхай такі чалавек просіць з верою і не сумняваецца. Бо той, хто сумняваецца, падобны да марской хвалі, якую уздымае і кідае вецер. Няхай гэты чалавек не думае, што атрымае нешта ад Господа, як чалавек двудушны, нясталы ва ўсіх сваіх шляхах. Калі чалавек сумняваецца, калі ён падыходзіць да яйца і пачынае прасіць, але сумняваецца, няхай гэты чалавек не думае, што атрымае нешта ад Господа. І толькі тыя, якія знаюць, што Бог можа ўсё, і што Бог можа зрабіць усё ў яго канкрэтным жыцці, у яго канкрэтнай сітуацыі, толькі тады Бог шчодра дае усім. Калі ласка, прашу, каб вы гэтыя словы па-беларуску, ці па-руску, ці хто на якой мове чытае, вывучылі сёння, на працягу тыдня паўтаралі. Это вельмі важныя словы. Калі вы будзеце іх кожны дзень паўтараць, ваш розум пачне бачыць у гэтых словах нешта такое глыбокае, што пакуль яшчэ схаванае ад нас. У тым была і тайна вось таго, што святыя отцы называлі, калі розум плавае ў словах Божых. Яны кожны дзень вывучалі нейкі верш або нейкую фразу ці нейкі урывачак з пісання і паўтаралі кожны дзень. І тады ім адкрывалася тое, што не адкрываецца тым, хто проста так чытае. Таму я вельмі хачу, каб вы сёння вывучылі гэтыя словы і да наступнай службы, да наступнай нядзелі паўтаралі іх кожны дзень па некалькі разоў. Я яшчэ раз іх паўтару, гэта пасланне да Якова, 1 раздзел, 5 верш. Калі некаму з вас не стае мудрасці, берыце мудрасць, падстаўце тое, што вам трэба. Няхай просіць у Бога, які шчодра дае усім і будзе дадзена яму. Але няхай просіць з верою і не сумняваецца. Прыйдзіце, калі ласка, дома, перачытайце гэтыя словы, і яны няхай натхняюць вас кожны дзень наступнага тыдня. І яшчэ некалькі словаў сёння мы ўспамінаем айцоў і удзельнікаў, якія бралі ўдзел у памесным саборы расійскай царквы, бо менавіта так яна называлась, да 45-го года расійская церковь, православная церковь, так і была афіцыйная назва Расійскай імперыі. Вось, ўжо калі імперыі самой не стала, ўжо калі бальшавікі захапілі уладу, адбыўся вельмі важны ў гісторыі царквы праваслаўнай на тэрыторыях Расійскай імперыі вельмі важны сабор, які павінен быў адкрыць новую эпоху ў жыцці нашай царквы. Гэтаму сабору папярэднічала доўгая падрыхтоўка, якая трывала амаль 2 дзесяцігоддзі з канца 90-х гадоў 19-го стагоддзя. І у гэтай падрыхтоўцы да гэтага сабора прынялі ўдзел самыя выдатныя багасловы нашай царквы. Было сапраўды ўсе царкоўнае абмеркаванне розных праблем. І самае галоўнае, што можна першае адзначыць, што тады не баяліся казаць, што у нас ёсць праблемы, давайте думаць, як іх вырашаць. Не спрабавалі сказаць, што праблем няма, не спрабавалі казаць, навошта нам гэтыя пытанні ўзнімаць, тады мы пачнем у людзях выклікаць сумневы, што у царквы ёсць нейкія праблемы. Ёсць, таму што царква гэта мы з вами, а мы з вами людзі. І там, дзе ёсць людзі, там заўсёды паўстаюць праблемы. Вы гэта ведаеце. Таму было прынята прааналізавала вельмі много розных аспектаў царкоўнага жыцця, пачынаючы ад літургічнага жыцця
і заканчиваючи там судовими практиками і самими розними практиками, самими розними аспектами. І потім були прийняті на собори, наколькі поспели у ті часи прийняти вельми важні рішення. Чому не всі поспели, тому що в 18 году вже не було можливості більше протягувати цей собор. Многие из удельников вымушены были эмигрировать, многие были уже у тюрьмах, некоторые были забиты уже в той час. На жаль, собор так и не докончил свои справы. И, разумеете, коли у той час эти решения яны были приняты и яны могли ожитявиться, то, ну, конечно, наша церква выглядала зусім по-іншому. Починаючи з того, что айцы собору 17-18 годов разумели, что многие люди, многие святары, писалось в документах, яны не разумеюць, например, Писание. Яны не разумеюць, добра, коли мы больше-меньше разумеем Евангелие по-славянску. А что, давайте возьмем апостольские послания по-славянску, Старый заповед по-славянску. Многие люди чуют просто особное слово, или не разумеют сенсу того, что читается. Вось гэта разумелось уже больше за 100 годов тому, было принято важное такое решение, что у тых приходах, где есть в этом, скажем, згода людей, яны не супраць, то яны хочуць гэтага, то у тых приходах может служиться и литургия, читаться Писание на национальных мовах. На русской, был дозвол на украинской мове служить. Ось, беларускай тады не прагучала, здаецца, нічога, я могу памыляцца, але тым не менш, сам быў прынцып зацверджаны, што там, дзе ёсць у гэтым неабходнасць, ёсць жаданне, там могуць людзі чуць пісанне на роднай мове. Для чаго гэта было зроблена? Каб яны маглі разумець, што там чытаецца, што нясе Слова Божье. Было прынята многа іншых вельмі важных, я б сказаў, такіх рэвалюцыйных рашэнняў. Бачыце, адбылася з аднаго боку рэвалюцыя бальшавіцкая, з іншага боку рэвалюцыя царкоўная. Але якія розныя плады магла прынесці гэтая рэвалюцыя? Адна прынесла рэвалюцыя смерць і пакуты, іншая рэвалюцыя магла прынесці, наадварот, больш радасці, больш асэнсаванага ўдзелу ў богаслужэнні. Увогуле, абсолютно іншым выглядала наше жыццё нават зараз, праз 100 гадоў.